Байпол і кіберпартызаны назвалі імя другога затрыманага ў Польшчы за дыверсіі беларуса. Гэта былы міліцыянт з Барановичам. Першы былы баец ММА. Абодва прымалі ўдзел у баявых дзеяннях на тэрыторыі Украіны. Гэта «Пік свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневич. А з намі сёння Станіслав Лупаносаў з Байполу. Прывітанне, Станіслав. Вітаю. Станіслав і таксама наши гледачы. Раней польскія спецслужбы і пракуратура ўжо расказалі, што былі затрыманыя два грамадзяніны Беларусі, адзін грамадзянін Польшчы, які абвінавачваюцца ў планаванні ва ўчыненні дыверсіі на тэрыторыі Польшчы. Яны хацелі падпальваць там супермаркеты, нейкія склады. І за кожны нібыта пашкоджаны аб'ект яны меліся атрымаць 10 000 еўра, і нібыта яны працавалі па загадзе расійскага ГРУ. Што вядома ці больш пра гэтыя планы? Больш пра гэтыя планы нам нічога пакуль не вядома. Вядома толькі пра асоб, якія гэта здзейнічалі. Гэта, как уже сказали, это бывший боец Костюченко, а также бывший милиционер Белый, который был уволен в 2004 году по статье за прогулы из милиции. Сдается, в 2014-м. В 2014 году, да. Он работал в патрульно-постовой службе милиции в Барановичском районе и был на хорошем счету. У него не было дисциплинарных взысканий, но в 2014 году решил уволиться через прогулы. А як он у Польши опынулся? Как он в Польше опынулся, нам это неизвестно. У нас нет этих данных, как он приехал, с кем он тут поддерживал отношения. Этого нам неизвестно. Он опынулся, исходя из той данных, могу только одно сказать, что до Польши он находился в Украине, принимал участие в боевых действиях в батальоне «Террор». Это подразделение создано белорусскими доброохотниками. Вы маете на увазі зараз Андрея Белого, так? Это милицианта з Баранович былого. Так, я про него говорю. Ранее он, этот Белый, был уже в Украине в 2021 году и несколько раз из Беларуси прилетал самолетом в аэропорт Джуляны. А что дотычыць Костюченки, бо раней паведамлялася, що він праходзіў верифікацію, каб тут трапіць. Що ж таки він таксама приймав у бойових діяннях? Так, они оба проходили службу в один и тот же промежуток времени в Украине. Скорее всего, они там и нашли дружбу, скажем так. Але вы думаете, что яны праходзілі ўжо гэтую службу там, уже будучи завербованными, ці там будучи ў кантакце з расійскім ГРУ, все ж таки яны прайшлі цалкам сумленна, абаронячы Украіну, бо трэба тут дадаць, што яны змагаліся ў складзе Збройных сил Украины, и позднее вернулись, и их просто выкористали. Я думаю, вы правы. Вы говорите, что их просто выкористали. Они сумленно прошли службу, к ним никаких нареканий не было. Просто контракт закончился, они решили уехать в Польшу. А их, до речі, верифікував Байпол, ці хто ось каліни з Польщі, ні? Нет. І вам невядома, каб, наприклад, знайшли нешта подозронае падчас этой верификации адносна іх? Но я знаю точно, что Костюченко был ранее судим, в том числе и за имущественное преступление. И главный момент, что эти люди не задерживались ни за участие в протестах, не принимали участие в протестах на протяжении всех лет, так скажем, независимости Беларуси. Они чисто люди, как я думаю, за деньги. То есть за это 10 000 долярів, за там, євро за кожний об'єкт. Але, наколькі я розумію, їм нічого не вдалося зробити, так? Я маю на увазі з цих диверсій. Да, їх словили на етапі підготовки. І тепер здесь ще слідство, їм висунуті вже обвинувачення, підозрювані вони? Да, им выставили на обвинувачение, их приставили на арест, их арестовали на 3 месяца, если не ошибаюсь. Но, что известно, они не дают показания, они не сотрудничают со следствием. А ці відомо, ці, наприклад, амбасада Білорусі у Польщі ніким чином консульську допомогу їм оказує, бо що ж таки не громадяни Білорусі по факту? Да, по закону они должны были потребовать консула и адвоката, который предоставит именно посольство Беларуси. Я думаю, такая процедура и сейчас используется. Я этого не знаю точно, но я думаю, так и происходит. А ці відомо, коли вони могли бути завербовані? Нет, неизвестно.
Это неизвестно. Я таксама сёння бачу інфармацыю ад альянсу расследавальнікаў Беларусі пра Сцяпана Касцючэнку, гэта той, который баец ММА, яго затрымалі, прынамсі паведамілі першым пра яго затрыманне. Ён таксама звязаны з рознымі нацысцкімі групоўкамі, і нават ягоная жонка, якая аказалася дачкой былога консула Беларусі ў Гданьску, таксама аказалася замяшаная ў розныя гэтыя нацысцкія, я не ведаю, як назваць, это справы. У яе нават нумар тэлефону беларускі сканчваўся лічбамі 1488, што абазначае пэўны код, скажем так, нацысцкі. Скажыце, ці правільна, што такія людзі, што хтосьці іх адпраўляе ва Ўкраіну ваяваць? Да, думаю, и белорусские, и российские спецслужбы, которые сейчас делают, так скажем, сообща преступления против Украины, они действия кое-какие синхронизируют. И, думаю, идет обмен разведданными в этой плоскости. И, думаю, таких людей направляют в те органы, которые, либо в те структуры, которые оказывают максимальную помощь в борьбе с диктатурой и с режимами. Там, до речі, я ніколи не чув про гэта, там нейкі расійскі батальён эспаньола, я так разумею, гэта нейкі нацысцкі або футбольны, або каляфутбольны такі, сфармаваны з расійскіх футбольных фанатаў пад куратарствам ФСБ. То бок, вы можете сказаць, што спецслужбы самі ствараюць акцыі, яны каардынуюць гэтыя групоўкі, сочаць за імі, пазней выкарыстоўваюць людзей? Да, в диктаторских режимах все, так скажем, околофутбольные, либо фанатские, либо какие-то другие группировки не могут, в принципе, существовать и развиваться без контроля спецслужб. Всегда должен быть человек, да, даже несколько людей, завербованных и работающих на силовые структуры, чтобы контролировать. Я еще хочу отметить, что гражданин Польши, который был с ними задержан, он тоже является фанатом футбольного клуба «Лех». Гэта познаньскі клуб, так? Познаньскі клуб, так. Там, до речі, калісьці беларус гуляў, Сергей Крывец. Але это не датычыцца этой справы. Станіслав, скажыце, ласка, ну гэта ж не адзіныя, здаецца, беларусы, которые затрыманыя былі у Польшчы за апошнія 2 гады пасля пачатку поўнамасштабнага ўварвання? Да, было задержано ряд уже белорусов. Я, если честно, не сбился со счета уже, их больше десятка есть. Были задержаны за установку видеокамер на пути следования помощи Украины, на ЖД-полотнах, еще какие-то моменты. Не все попадает в прессу, скажу так, не все попадает. Угу. А на вашу думку, ці могуць быць нейкія наступствы для беларусаў у Польшчы? Зразумела, што гэта гаворка пра людзей, которые падазраюцца ва ўчыненні злачынства, але ці перакладзецца, ці гэта ўжо перакладаецца таксама на тых людзей, которые мусілі уцякаць з Беларусі пасля 20-го года? Нет, конечно. Белорусы, которые пострадали от режима, они предоставляют доказательства, у них есть документы, фото, видео, какие-то процессуальные документы от режима, что их задерживали, что они подверглись катованиям, это от медицинских учреждений. И эти документы все верифицируются, в том числе киберпартизанами, и нами, и другими компетентными структурами, скажем так. И этим белорусам ничего не угрожает. Главное не совершать преступления и не вестись на поводку. Если какие-то есть моменты, когда человеку пытаются завербовать, какие-то пропановы стрёмные, я скажу так, мошеннические, использовать этого человека пытаются спецслужбы, нужно незамедлительно об этом говорить в компетентные органы, полицию и в АБУ. Просто есть несумленные люди, которые бы хотели заработать 10 тысяч евро, просто черкнувши запалкой, кинувши ее у объектники. Это люди, как правило, либо ранее судимые, которые уже знают, что такое сидеть в тюрьме, либо... Даже не знаю, кто это. Ну, это ранее судимые в основном. До речі, вось гэтым 2 беларусам па некалькіх крымінальных артыкулах у Польшчы пагражае нават пажыццёвае зняволенне. Як вы самі ацэньваеце, іх будуць судзіць у Польшчы, ці іх, я не ведаю, як это будзе выглядаць? То есть яны будуць павінны калі ж за шпіянаж або за такую дзейнасць дыверсійную судзяць. То есть яны павінны адбываць это пакаранне у Польшчы, я так разумею, так? Да, на территории совершения либо выявления преступления. Это в данном случае это Польша. Угу. А ці не можа, напрыклад, так адбыцца, што гэтых людзей у будучыні могуць памяняць на нейкіх людзей, которые знаходзяцца у Беларусі ў турмах? Я умоўна кажу, ёсць Анджэй Пачобат, прадстаўнік польскай дыяспары.
Это уже дело политиков, и ничто нельзя исключать. Но я думаю, на этом этапе пока это невозможно. А, до речі, ви чули про такі випадки, коли Білорусь міняла таких людей, наприклад, затриманих своїх громадян у інших країнах на заміжників у Білорусі? Нет, я таких случаев не слышал. Але закон забороняє це робити чи ні? Нет, закон это не забороняет. И всегда было в истории, даже если взять ту же историю Советского Союза, всегда обменивали шпионов, всегда обменивали людей, которых судимы за шпионаж. Всегда их обменивали. Это политический торг. Станіслав, але все ж таки, як можна оборонитися у таких ситуаціях від таких от пропановів? От що ви скажете, прапануеце нашим глядачам, которые глядзяць і да іх пішуць нейкія людзі, нешта прапануюць супрацоўніцтва. Яны ж могуць прадстаўляцца не абавязкова расійскім ГРУ, яны могуць прадставіцца кім заўгодна, што яны тут змагаюцца за мір ва ўсім свеце. Нужно верифицировать, это официальный канал, источник, вернее, сейчас скажу так, информация поступила от официального канала, от официального бота. Есть этот бот указан на сайте, есть там реквизиты все. В Беларуси это ОНП, а в Польше это КРС есть. Либо другие какие-то данные, которые зарегистрированы в установленном законом порядке. От анонимов ничего исполнять не нужно. Это сразу должно вызывать подозрения, если переходит от анонима какое-то поведомление. И насторожиться, и проверить эту информацию максимально. Обратиться в такие службы, как к нам обратиться, к киберпартизанам, кто обладает достаточными, так скажем, данными, у которых есть факты, которых можно проверить. Ну, не таксама хітрая. Ёсць зараз таксама спробы ўплыву праз нейкіх сваякоў у Беларусі, напрыклад, націскаць на людзей. Ці тут увогуле існуе нейкі, так бы мовіць, ідэальны варыянт, як максімальна абараніцца. Адна справа, калі на тебе напісаў нейкі ананім, а калі табе пагражаюць, тебе могуць, напрыклад, ведаеце, страшыць проста вельмі нешчаслівым лёсам сваіх сваякоў. Так режим это все время делает на протяжении всего времени своего существования. Они всегда пытаются именно на страхе играть. Даже не знаю, что тут сказать. Угу. Скажите, а ці вам даводзілася вось гэтага Касцючэнку і гэтага Андрэя, як он, Белу, так? Ці вам даводзілася сустракаць іх імёны раней вось да гэтага затрымання? Ці яны неяк сябе праяўлялі, напрыклад, у беларускай дыяспоры ў Польшы? Вы таксама знаходзіцеся ў Польшчы. Ну, кроме Костюченко, больше я ни с кем, какими данными не работал, скажу так. То есть про яго вы ведали ранее же, так? Ну, он проходил так скажем, в моих данных он попадался, как лицо ранее судимое за обычный криминал, за кражу и за т.д. и т.п., не за политику. И был, так скажем, забракован. Так, это, здаецца, так само у вашем телеграм-канале было написано, что хутчэй за ўсё яго яшчэ вербавалі, так разумею, в Беларусі, так? Ці гэта пра, ці магчыма пра другога? Ну, кагосьці, напэўна, з гэтых двух, і гэта звязана з наркотыкамі яшчэ было. Это про Костюченко, наверное, это не мы писали. Это, может, альянс расследователей. Так, магчыма, гэта альянс расследавальнікаў, так. Там быў нейкі таксама эпізод, звязаны з наркотыкамі. Вам про это неведомо ничего, так? Я не помню. Это было давно, это было 2 года назад, скажу так. Это было в марте 22 года. А ці как тут война только началась. А ці нема тут памылкі, напрыклад, польскіх нейкіх органаў, которые гэтых людзей, ну я не ведаю, не дапільнавалі, ці магчыма гэта ў прынцыпе зрабіць? Все махчимо, если делать досконально, и когда у тебя под рукой есть набор данных, баз данных, тогда это можно сделать максимально компетентно и обмениваться этими данными с людьми и с организациями, которые заслуживают максимальное доверие. Это государственные органы, либо те, которые не успели себя еще, так скажем, скомпрометировать преступлениями, либо какими-то другими моментами. До речі, а ці паводле вашых нейкіх дадзеных, можа, верыфікацый, ці ёсць верагоднасць таго, што гэта не апошні выпадак таксама? Беларусы гэта вельмі простая цель для расійскіх спецслужбаў. І мову яны ведаюць, як бы, і многія ў гэтых расійскіх, скажем так, медыйных прасторах жывуць.
Я уверен, что это далеко не последний случай, потому что на территории Польши, Евросоюза вообще в целом находится огромное количество, сотни тысяч белорусов, которые покинули страну именно только в 2020 году, после совершения фальсификации выборов Лукашенко и потом силовым подавлением на несогласие с этими результатами выборов. Здесь их много. Режим Лукашенко работает сплоченно, силовые структуры работают сплоченно, и у них выработана система. Здесь, к сожалению, такой системы у нас среди демократических структур не наблюдается. Магчыма, вы таксама чулі пра тое, што ў Польшы якраз учора была створаная такая група парламенцкая па расследаванні ўплываў беларускіх і расійскіх на Польшу. Вось на вашу думку, калі рэжым у Беларусі нейкім чынам спрабуе ўплываць, што гэта можа быць вот, і самыя эфектыўныя инструменты іх уплыву на Польшу? Да, они будут так же действовать, как и действовали. Компромат собирать на этих людей. Это, как обычно, наркотики, проститутки. Все старое, все очень такое обычное. До рэчы, сёння таксама была інфармацыя пра тое, што польскі салдат, які быў некалькі дзён таму паранены на мяжы мігрантамі з беларускага боку, здаецца, ножом, што ён знаходзіцца ў стане клінічнай смерці. Якраз такі байпол паведамляў, мне падаецца, некалькі тыдняў таму інфармацыю пра тое, што плануюцца чарговыя такія атакі, і яны сапраўды пасля гэтага зачасціліся. Гэта чым, на вашу думку, выклікана ўсё? Это тем, что режим Лукашенко вообще не желает никак не бороться с мигрантами, а только их, наоборот, натаскивает, подготавливает и делает все максимально возможное, чтобы воздействовать на страны Запада, в том числе Польшу. В первую очередь, на Литву сейчас как бы уменьшилось это давление, а вот именно на Польшу идет максимальное давление. Потому что здесь куча белорусов, которые не согласны с режимом Лукашенко. И знают каждый белорус, в чем режим Лукашенко и как виновен. А якая, на вашу думку, мэта гэтага? Ну, калі будуць раніць кожны дзень, яны, в прынцыпе, так і адбываецца. У маі, здаецца, 21 чалавек быў паранены, польскі праваахоўнік з беларускага боку. І да чаго это мае прывесці ў задуме, скажем, ініцыятараў гэтага працэсу з Беларусі? Вот режим Лукашенко не сильно думает в этом направлении. Почему? Потому что в любом случае Польша сможет защититься, а от этого пострадают только обычные белорусы. Будут ужесточиться контроль среди белорусских граждан, будут больше как-то их проверять. Ну и заслоны будут уже делаться, какие-то сооружения. Так, зараз якраз пачынаецца чарговы праект на польска-беларускай мяжы з польскага боку, так называны усходні шчыт. Дональд Туск яго ўжо абвясціў, там будуць і супрацьтанкавыя равы, розныя датчыкі, і дроны, і ўсё. Ці, на вашу думку, гэта Лукашенку можа напалохаць? Да, это наполохает, только это в отдаленной перспективе, потому что те мигранты, которых он к себе нагнал в страну, они не смогут пройти в Европу, а уже останутся в Беларуси и будут уже представлять непосредственную угрозу безопасности граждан Беларуси, находящихся на территории Беларуси. Тарчы, а як гэты працэс можна кантраляваць беларускага боку, на увазе сілавікоў беларускіх? Там реально вот сотню людзей на тых здымках, которые палякі паказваюць, відэа, яны бягуць просто з нейкімі палкамі на мяжу. Я просто памятаю, калі я перакрочваю мяжу, там звычайна, калі ты трапляеш выпадкова ў нейкую вёску на памежы, там адразу цябе спыняюць участковыя, памежнікі, глядзяць, просяць выехаць, або штраф могуць за это даць, а там сотню людзей ўжо качуюць, мне здаецца, гадамі. Ну, это говорит о том, что это действуется под контролем и с одобрения непосредственно Государственного пограничного комитета. Это их сотрудники этим занимаются. Плюс, по нашей информации, в подвозе мигрантов участвуют сотрудники ОМОНа. А это ведь служба, которая присягнула на верность в 2020 году и избивала максимально жестко белорусов. Они самые первые вызвались помогать Лукашенко, несмотря ни на что. Станіслав, і апошняе пытанне. Вось апошнія некалькі тыдняў палякі думалі над тым, ці адкрываць чарговы прапускны пункт на мяжы Баброўнікі, здаецца, так? І у выніку міністр закардонных спраў Польшчы сказаў, што нешта яго не адкрыюць, але калі ўсё ж такі вось польскі бок або ўвогуле еўразвяз праводзіў больш такую згодніцкую палітыку, спрабаваў нейкім чынам размаўляць з Менскам,
патэлефанавалі Лукашэнку. Ці гэтыя все вот працэсы маглі б спыніцца, або там дыверсіі, таксама напады на мяжу? Я в этом не сомневаюсь. Лукашенко человек России, человек русских. Он делает все, что ему говорят в Кремле. Он не самостоятелен в принятии таких именно стратегических решений. Дзякуй вялікі, Станіслаў. А я нагадаю нашим гледачам, што сёння маім госцем быў Станіслаў Лупаносаў, прадстаўнік арганізацыі «Байпол». А ў празе для вас працаваў я, Дмітрий Гурневич. Вы глядзелі «Пік свабоды». Подписывайтеся на наш канал, каментуйте, лайкайте. Калі для вас гэта бяспечна, будьце разам з намі і заставайцеся са свабодай.